Вядомы амерыканскі прапаведнік Фрэнклін Грэем наведаў беларускую сталіцу. Гэты візіт выклікаў сапраўдны ажыятаж сярод вернікаў і адначасова хвалю нервовасці ў лагеры праўладных ідэолагаў. Пра тое, як у сталіцы прайшлі выходныя пад знакам пратэстанцкага фестывалю надзеі у нашым наступным матэрыяле. Прыём амерыканскага госця пачаўся на самым высокім узроўні. У палацы незалежнасці пастара прыняў Александр Лукашенко. Дыктатар папрасіў перадаць Дональду Трампу найлепшыя пажаданні і адзначыў, што ў Беларусі той мае надзейных прыхільнікаў. Сам жа пастар у інтэрв'ю каналу News Бай расхвальваў Лукашенку, ды нават прыпісаў яму поспехі мінулых пакаленняў. Ваш город был полностью разрушен немцами во время Второй мировой войны. Разрушен. И вы просто посмотрите, какой рост показал Минск за время правления президента Лукашенко. Галоўная ж падзея разгарнулася на Чыжоўка-арэне, дзе на пратэстанцкі фестываль надзеі сабралася больш за 7,5 тысяч чалавек. Аншлаг быў такі, што месца ў зале хапіла не ўсім, і міліцыі давялося выбачыцца перад абуранымі людзьмі на вуліцы. Са сцэны Грэем заклікаў прысутных памаліцца за кіраўніцтва сваіх краінаў, расейцаў за Пуціна, беларусаў за Лукашенку, а сам паабяцаў маліцца за Трампа. Пры гэтым дзяржаўная прапаганда сустрэла амерыканца варожа. Алексей Дзермант назваў візіт палітычнай тэхналогіяй Вашынгтону і прыгразіў бразільскім сцэнарыям, дзе пратэстанты ператварыліся ў магутную палітычную фракцыю. На думку ідэолага, уладам варта зрабіць сур'ёзныя высновы з гэтага паломніцтва. У перапынках паміж набажэнствамі амерыканскі госць паспеў ацаніць беларускае імпартазамяшчэнне. У сваіх садсетках пастар апублікаваў здымкі з рэстарана «Мак Бай» і шчыра захапляўся мясцовым піражком з вішняй, назваўшы яго цудоўным. Андрей Сульжыц, Белсат. Павел Усов, палітолог у нашай студыі. Добрый вечар. Спадар Павел, дзякуем, што знайшлі час, каб да нас дайсці. Ну вось гэтая малітва за Лукашэнку з вуснаў пастара Грэема. Многія ўзгадваюць момант, калі папа Іоанн Павел II прыязджаў у Польшу, маліўся за камуністычныя тагачасныя ўлады сваёй краіны. Як вы ацэньваеце ўвогуле вось гэтую малітву і гэты заклік? Калі б я быў тэолагам, а не палітолагам, я б сказаў, што з пункту гледжання пазіцыі хрысціяніна, пратэстанта ці рымскага папу, гэта абсалютна натуральна, бо у Евангеліі напісана «Маліцеся за ворагаў вашых» і выбачайце тым, хто вас праклінае. То бок фактычна хрысціянская этыка якраз такі дапускае, не тое, што дапускае, а падтрымлівае гэтую ідэю усеагульнага выбачэння і любові у дачыненні нават да ворагаў. Ну, слын, вядомы тэрмін, ударыўшыга цябе па аднаму палічку, падставіў другі. Таму тут з пункту гледжання такога маральнай этыкі, маралі этыкі хрысціянскай, усё абсалютна лагічна, усё укладаецца ў парадыгму хрысціянскай веры. Калі мы кажам, паліталагічныя тэрміны, палітычныя падыходы тут не працуюць. Абсалютна. З пункту гледжання палітыкі ці паліталогіі мы не можам ацэньваць захоўванне людзей веры. Гэта іх выбар, гэта іх маральны выбар, гэта іх частка іх веры. Таму тут гэтыя ацэнкі трэба абсалютна разводзіць. Нават калі б выкарыстаць паліталагічную тэрміналогію, так можна было б крытыкаваць, бо ў палітыцы няма нечага такога, як маральнасць. Трэба падыходзіць вельмі жорстка. Праціўнікаў, тых, хто прычыніў зло ці з'яўляецца элементам такога палітычнага зла, іх трэба караць, імі трэба змагацца, ніякага выбачэння і гэтак далей. Тут абсалютна паліталагічны падыход, які не ўкладаецца ў хрысціянскую мараль і хрысціянскую этыку. Але ўжо калі казаць пра самое інтэрв'ю дзяржаўным прапагандыстам пастара, у якім ён нахвальвае Александру Лукашэнку, параўноўвае яго з прэзідэнтам Трампам, кажа пра тое, што вельмі было б добра, калі прэзідэнт Трамп прыехаў у Менск і разам з Александром Лукашэнкам згулялі ў гольф, да прыкладу. Ось як гэта адчуваюць унутры Беларусі тыя людзі, якія зазнаюць рэпрэсію, у тым ліку пра свае пратэстанцкія прыналежнасці? Я тут яшчэ ў кантэксце папярэдняга пытання узгадаў, як у 2020 годзе, калі, напрыклад, кардынала Свёнтка не ўпусцілі ў Беларусь, калі зачынілі чырвоны касцёл, пачаліся рэпрэсіі ў дачыненні да каталіцкага
для каталіцкага касцёла, тым не менш адбылася сустрэча апостальскага нунцыя з Лукашэнкам, і тут таксама вялася пэўная такая хітрая гульня, і якая прыкрывалася мараллю хрысціянскай, то бок для каталіцкага касцёла, для пратэстантаў галоўныя душы, так, а не палітыка. Яны адмяжоўваюцца ад палітычных ацэнак. І таму думаю, што і для часткі вернікаў гэта ясны пасыл, што яны павінны дзейнічаць з пункту гледжання выключна маралі і этыкі хрысціянскай. І нават калі іх пераследуюць, гэта знак таго, што яны моцныя ў веры. Якраз такі ў працэсе пераследу гэтая моц, гэтая вера і праяўляецца. Гэта якраз такі паказчык моцы веры, і даволі часта якраз такі вернікі ў таталітарных, аўтарытарных краінах параўноўваюць сябе з ранейшымі хрысціянамі, якіх кідалі ў пашчы льва, якіх забівалі масамі за веру. Тут у Беларусі часткова таксама ёсць гэты элемент, бо пратэстанты, асабліва ў апошнія гады, яны знаходзяцца пад даволі моцным ціскам, як і каталіцкая царква таксама. Ну і, канешне, прыезд Грэма і пастара і мерапрыемства такой велічы, это хіба ўпершыню ў гісторыі апошніх гадоў, я дакладна не ведаю, каб збіралася такая вялікая колькасць людзей, тым больш, што ім спявалі па-беларуску, то бок тут таксама ёсць пэўны матыў нацыянальны, што вельмі важна, што гэта ўсё ж такі нацыянальнае беларускае пратэстанцкае мерапрыемства, хаця былі, канешне, і прадстаўнікі амерыканскай пратэстанцкай царквы. Гэта вельмі важнае ідэалагічнае, знову з пункту гледжання хрысціянства мерапрыемства, гэта прасоўванне ідэй хрысціянства і замацаванне ідэй хрысціянства, евангелізацыя грамадства з пункту гледжання падыходу амерыканцаў. Што тычыцца далейшых палітычных працэсаў, звязаных з пратэстанцкай царквой, тут цяжка сказаць. Усё будзе залежаць ад таго, наколькі гэта будзе выгадна для Лукашэнка. Дадзенае мерапрыемства сёння ў кантэксце вялікага дыялогу, вялікай здзелкі з Трампам вельмі важна для Лукашэнка, таму ён і сустрэўся непасрэдна з Грэхамам і прасіў нават, каб ён памаліўся за яго. Скажыце, вось сам Грэем, калі вернецца ў Злучаныя Штаты, якую ён карціну можа прадставіць Дональду Трампу пра тое, што Беларусь — это бяспечная краіна, дзе ўсе рэлігіі адчуваюць сябе міжканфесійная Беларусь, як кажа сам Александр Лукашенко? Ну, мне цяжка сказаць, што будзе сказанае Трампу, тым больш, што даволі шмат пасланнікаў Трампа прыязджала за апошні час у Беларусі, той же Коул і тыя ж дарацы. Таму, я думаю, збольшага ён разумее, якая сітуацыя, і знову адносіны з рэжымам Лукашенка будуць будавацца ў парадыгме інтарэсаў Злучаных Штатаў Амерыкі. Зараз мы бачым размовы і адносіны паміж адміністрацыяй Трампа і рэжымам Лукашенка самыя лепшыя ў параўнанні з, напрыклад, з еўрапейскімі краінамі. Якраз такі тут варта спадзявацца, што Лукашенка атрымае ад гэтага візіту, а не што гэты візіт дасць Трампу. Трамп будзе захоўваць свой падыход і далей. Што гэта можа даць Лукашенка? Ну, перш за ўсё, паглядзім, ці будуць у кантэксце вось гэтага мерапрыемства выпушчаны яшчэ некалькі палітычных вязняў. Не будзе гэта масавым вызваленнем, але такі жэст хрысціянскі, жэст добрай волі. Гэта магчыма. Па-другое, Лукашенка, канешне, будзе спадзявацца, што ўсё ж такі ў перспектыве Трамп будзе націскаць на суседзяў, напрыклад, тую ж Польшчу ці Літву ў пытаннях транзіту, а ў Польшчу ў пытаннях чыгуначнага спалучэння. На сённяшні момант гэта адной з самых важных тэмаў, якая гучыць таксама у польскіх медыях, сярод польскіх палітыкаў, перш за ўсё у Менску, бо адчыненне вось гэтага спалучэння, якое не было звязаныя з палітычнымі падзеямі 2020 году, ўсё ж такі для Лукашенка важны сімвалічны крок, які азначае паляпшэнне адносінаў, што можна потым, канешне, развіваць. Я не лічу, што гэта будзе глобальная змена ўнутры Беларусі, глобальная змена ў адносінах
з тым жа еўрапейскім звязам і з найбліжшых суседзяў. Беларусь знаходзіцца на лініі фронта і на лініі агню, але для Лукашенка і ягонага бачання, ягонага прадстаўлення тым, як будзе развівацца палітыка і эвалюцыя рэжыма ягонага ўласнага, вельмі важны элемент для выжывання. Скажите, я добра разумею, чаму Лукашенку залежыць, каб сустрэцца з Дональдом Трампам, але чаму і прадстаўнікі Дональда Трампа, адміністрацыя прэзідэнта ЗША і сам Дональд Трамп увесь час падкрэсліваюць, што яны вельмі чакаюць гэтай сустрэчы з Лукашенком. Ну навошта ім вось так залежыць ім на гэтых кантактах? Я думаю, што звязана гэта з чаканнем радыкальнага паляпшэння сітуацыі палітычнай у Беларусі. Гэта, канешне ж, такія палітычныя трукі, палітычныя маніпуляцыі, ну, у кантэксце такога глобальнага крызісу, які ўцягнуты Злучаныя Штаты Амерыкі, якія спрычыніліся шмат да якіх крызісных з'яваў. Тым не менш, прагрэс у гуманітарным плане ў Беларусі, бо якраз беларускае пытанне, вызваленне палітычных вязняў, дыялог, сустрэчы у параўнанні нават з крызісам і тупіком у адносінах з Расіяй, гэта самы паспяховы праект. Ён дае вынікі. То есть для Трампа лічацца вынікі, і у тым ліку палітычны. Вынік ёсць. Вызвалена было там некалькі соцен палітычных зняволеных, частка засталася, апошні абмен, таксама з улікам Андрэя Пачобута. Гэта дэманстрацыя поспеху. Немагчыма на сённяшні дзень нідзе прадэманстраваць поспех. Не ў сектары газу з гэтай радай міра, так, не ў Іране крызіс паглыбляецца, не ў пытанні вырашэння вайны мірным шляхам паміж Расіяй і Украіны, і нават Марко Рубіо заявіў, што ну ўсё, мы зайшлі ў тупік. Хаця, напрыклад, спадар Грэем у інтэрв'ю беларускаму тэлебачанню спадзяецца, што Лукашенка і Трамп могуць паспрыяць вось гэтым працэсам прымірэнню Масквы і Кіева, але вядома, што Кіеў абсалютна гэтага не дапусціць, так? Лукашенку, наадварот, цяпер лічаць ворагам. Ну, яго лічылі ад самага пачатку 22-го году, калі мы кажам пра такую ўжо абвостраную рыторыку украінскіх улад у апошнія часы, то гэта так, гэта дэманстрацыя таго, што Кіеў ужо не апасаецца нават другога фронту, ўжо бамбяць Маскву рэгулярна, апошнія палёты пра гэта сведчаць, і гэта важна для Лукашенка. Якраз такі прыезд Трампа, размовы з Трампам, прыезд дэлегацыі у Беларусь альбо выезд Лукашенка ў Штаты, гэта гарантыя таго, што ў перспектыве ў Беларусь не паляцяць дроны. Вось што гэта другі такі элемент, акрамя паляпшэння адносінаў з Захадам, з Еўропай. Лукашенка разумее, што Расія гэтую вайну не выйграе. І што фактычна вайна паступова, хаця не тэрытарыяльна, а прасторава пераносіцца ў Расію. І ён апасаецца, што таксама гэта можа быць закранута Беларусі, і дроны могуць прыляцець сюды, і пра што сведчаць заявы кіраўніцтва вайсковага Украіны. І для яго, чым хутчэй распачнецца вось гэты інтэнсіўны дыялог, тым будзе больш гарантыяў таго, што ўсё ж такі Украіна нейкім чынам саступіць, бо ўсё ж такі жаданне адпомсціць, яно ёсць, яно аб'ектыўнае гэтае жаданне, бо Беларусь сталася тым тэрыторыяй, з якой ажыццявілася вельмі сур'ёзная наступ, удар па Кіеву. Калі б не Беларусь, вайны ў такім фармаце бы і не было. Але Беларусь якраз, на жаль, перш за ўсё з рэжымам Лукашенка, спрычынілася да такіх жудасных падзеяў 22-го году. І, канешне, для Украіны гэта пытанне прынцыпа, і Лукашенко інтуітыўна, а нават і не інтуітыўна гэта разумее. Александр Фрыдман у сваім тэлеграм-канале сёння запусціў пытанне пра тое, з кім жа ж і ўва што згуляе Дональд Трамп з Лукашенкам, ці то ў хакей, ці то ў гольф. На ваш погляд, спадар Павел, ці магчымы ўвогуле прыезд Лукашэнкі ў Злучаныя Штаты да Дональда Трампа, ці хутчэй гэта Дональд Трамп прыедзе ў Мінск?
Я думаю, што прыезд Лукашенко магчымы, ён неаднакратна гэта падкрэсліваў, калі ЗША забяспечыць пралёт, у тым ліку над Еўропай, бо Еўропа ў минулы раз не дазволіла, калі Лукашенко запрацілі на першае паседжанне падпісання дакументаў Рады міра. Лукашенко тады сказаў, што ну, я не палячу праз там северны паўночны полюс, таму няхай ЗША вось забяспечыць мне гаранты і пералёту і гэтак далей. Што тычыцца прыезда Трампа, ну гэта будзе даволі сур'ёзная падзея, і я тут не хачу гадаць, так, бо тут няма ніякіх канкрэтных фактараў ці фактаў, якія могуць паўплываць на рашэнне Трампа. Гэта можа быць у кантэксце значна большай падзеі, а не толькі проста сустрэцца з Лукашенко. Сама па сабе сустрэча з Лукашенко для Трампа не мае каштоўнасці, калі гэта будзе у кантэксце, напрыклад, больш шырокага фармата. Путін, магчыма, Зеленскі ці дэлегацыя Украіны у кантэксце гэтага праекту мірных перамоў. Тады такі візіт ну, магчымы, альбо, скажем, транзітны візіт у Маскву, калі Трамп захоча сустрэцца з Пуцінам, але пакуль у яго такой патрэбы няма. Асобна сустракацца з Лукашенко ў Менск, дзеля гэтага ляцець, у Трампа патрэбы, канешне ж, няма. Хутчэй будуць намагацца ну, не той, што запрасіць, калі Лукашенко паводзіцца, бо тут няма такога паняцця, што Лукашенко вырашыў сёння і паляцеў. Ёсць яшчэ фактар Пуціна, фактар Масквы. Яшчэ паглядзім, якія будуць рэакцыі расійскай прапаганды на гэты візіт, бо ён не ўкладаецца ў кантэкст і гэтая падзея, форум фестываль надзеі, ён не ўкладаецца ў кантэкст расійскага свету. Это якраз такі прасоўванне амерыканскага свету, бо пратэстантызм, гэта пратэстантызм нават не еўрапейскі, там лютэранства, кальвінізм, гэта фармат амерыканскі. Таму гэта якраз такі прасоўванне праз ідэі пратэстантызму, менавіта амерыканскага фармата. І амерыканскіх інтарэсаў у Беларусі. Дакладна, амерыканскіх інтарэсаў. Дзякуй вам вялікі за гэтую размову. Павел Усаў, палітолог, быў у нашай студыі.